У хваляванні цэлы свет застыў. Пайшоў адлік астатнія хвіліны. І вось ужо ляціць праз небасхіл у космас Васілеўская Марына. Цяпер людзей так проста не здзівіць, бо многа ёсць цудоўнага ў свеце. Але навіна гучная звініць. Дзяўчына з Беларусі на арбіце. І 14 дзён вакол зямлі. Эксперыменты, праца, спадзяванні. Як хутка дні цудоўныя прайшлі. Ноч прызямлення, радасць, хваляванне. Глядзіць з усмешкай светлый прэзідэнт. Ён у адказе за ўсю краіну. І словы шчырыя ляцяць у свет. Віншуе з перамогаю Марыну. Святкуе ў захапленні ўвесь народ. Ляціць па свеце добрая навіна. Упершыню, у юбілейны год, у сусвеце беларуская дзяўчына.